Шановные сябры, Смалявіцкая цэнтральная раённая бібліятэка запускае новы краязнаўчы праект «Смалявіцкія таямніцы». Разам з намі вы зможаце адчыніць дзверы ў неверагодна блізкі свет гісторыі. Кожную пятніцу мы будзем вандраваць па Смалявіцкім раёне і знаёміць вас з адным населеным пунктам. Першая загадка любого паселішча – гэта яго назва. Што хаваецца за гэтым словам пекалін? Магчыма, тут спрадвеку жылі умелыя пекары? Ці назва звязана з нейкім старадаўнім родам? Таямніцы паходжання назвы нам яшчэ трэба будзе раскрыць, і мы зробім гэта разам. Дзяржаўная установа адукацыі, Пекалінская базавая школа імя Таццяны Мікалаіўны Барамзінай, беражліва захоўвае памяць аб вялікай айчыннай вайне. Тут дзейнічае сапраўдны музей баявой славы. І што асабліва ўражвае, экскурсіі па ім праводзіць Ульяна Ялавая, вучаніца 9 класа. Вёска Пекалін знаходзіцца ў 15 кіламетраў ад горада Смалявіча па аўтамабільнай дарозе Смалявіча-Смілічы. Першыя ўспаміны аб нашай вёсцы дацыруюцца 1594 годам, як вёска мінскага ваяводства вялікага княства літоўскага. Назва нашай вёскі пайшла ад прозвішчаў першых пасяленцаў Пекала ці Пекаліч. Раней наша вёска ўваходзіла ў склад Расіі і належала Станіславу і Тэклі Пакрышынскім. Девушка с красивыми глазами и широкой русской душой. В школе снайперов училась с нами в дни войны, зимою под Москвой. Именно такие строки посвящены герою Советского Союза Барамзиной Татьяне Николаевне. Проходили международные соревнования по пулевой стрельбе, и наша национальная команда по пулевой стрельбе заняла там первое место. И этот приз, гильзу от артиллерийского снаряда, они передали в наш музей. Точно такой же экспонат находится в средней школе города Глазов, в которой училась Татьяна Николаевна Барамзина. И именно так мы решили связать два места. Место ее рождения – город Глазов, и место смерти – деревня Пекалін. Дзякуй Ульяне за тое, што захоўвае памяць, за тое, што гісторыя ў яе вуснах гучыць не як сухі школьны пераказ, а як аповед пра жывую, смелую і неверагодную жанчыну.